Вітаем, вы слухаеце падкаст «Палатно. Галаваломка 1925». У серыі падкастаў пра крымінал з 1925 года мы раскажам пра злачынствы стагадовай даўніны. У гэтым эпізодзе разгледзім адно з самых гучных забойстваў у Гродні, што адбылося ў той час – забойства інжынера Юзефа Кёніга. Пані Асташэўская ехала з Беластоку цягніком. У Гродні, куды ёй трэба было трапіць, у яе былі свае справы. Гродзенскія вуліцы ўвечары былі не такімі страшнымі, як пра іх мог часам пісаць наднёманскі кур'ер, але ў той вечар у адной з падваротняў было па-сапраўднаму жудасна. Асташэўская ішла каля брамы аднаго з дамоў, калі пабачыла, як двое мужчын схапілі трэцяга. Той паспеў толькі загаласіць «паліцыя» і ўпаў ніцма на ходнік. Так ноччу 10 кастрычніка 1925 года забілі інжынера Юзефа Кёніга ў Гродні. Яго забойства ўскалыхнула грамадскасць і стала адным з самых гучных крымінальных спраў таго часу. Забойцы выкарысталі лом, абгорнуты ў паперу, каб не пакінуць ніякіх сваіх слядоў, як прыладу злачынства, і сцізорык. У кішэнях інжынера пры першапачатковым аглядзе паліцэйскія знайшлі грошы. Знойдзеныя грошы маглі сведчыць пра тое, што забойства не было матываванае выключна рабаўніцтвам. У гродзенскай прэсе адразу ж пачалі з'яўляцца нататкі, што паліцыя даведалася, хто здзейсніў злачынства, а аднаго з падазраваных арыштавалі. Гэты ж падазраваны нібыта прызнаў сваю віну і здаў іншых саўдзельнікаў. Вядома, гэта былі чуткі. Аднак праз некалькі дзён пасля забойства паліцэйскія сапраўды затрымалі нейкага Браніслава Чаркоўскага. Чаркоўскі працаваў тэхнікам і ехаў у Гродна, калі паліцэйскія арыштавалі яго ў цягніку на пад'ездзе ў горад. Кёніг і Чаркоўскі былі знаёмыя і арандавалі жыллё паблізу адзін ад аднаго. Было вядома, што мужчыны часта канфліктавалі, і гэта паслужыла прычынай для арышту тэхніка. Да гэтага ж раней Чаркоўскі знаходзіўся ў турме за абвінавачванняў у супрацы з бальшавікамі. Пасля першых допытаў ён не змог пацвердзіць сваё алібі, а яшчэ ў Чаркоўскага знайшлі вялікую суму грошай. Спярша ён казаў, што атрымаў іх за працу ў доларах, але потым размяняў у Беластоку на злотыя. Сума і крыніца атрымання грошай выклікалі шмат пытанняў у паліцэйскіх. Высветлілася, што нумарацыя знойдзеных пры Чаркоўскім купюр адпавядае тым грашам, якія раней выдаваў польскі банк у Беластоку інжынеру Кёнігу. Дадатковыя доказы, якія звязвалі Чаркоўскага з забойствам, былі 3 кнігі, што знайшлі пры затрыманні. Адна кніга пра тэхнічную справу, а 2 астатнія – раманы. Чаркоўскі сцвярджаў, што купіў кнігі ў краме ў Сувалках, а на наступны дзень змяніў паказанні і заявіў, што купіў іх на вакзале ў Беластоку. Аднак паліцыя не знайшла пацвярджэння гэтых слоў затрыманага, але знайшлі іншую цікавостку. Беластоцкі кнігагандляр успомніў, што прадаваў менавіта гэтыя 3 кнігі, а яшчэ успомніў, што пакупнік да гэтага набываў тэхнічны альбом на нямецкай мове. Гэты альбом быў знойдзены ў кватэры Кёніга ў Гродні. Акрамя гэтага на вопратцы Чаркоўскага знайшлі плямы крыві. Крыміналістыка не была яшчэ настолькі прасунутай, каб вызначыць, якому чалавеку належыць кроў. Гэта адбылося толькі праз 60 гадоў. А вось дакладна сказаць, што гэта была не кроў жывёлы, эксперты змаглі. Так справа аб забойстве была пабудаваная і перададзеная ў суд. У гэты ж час Чаркоўскі прызнаецца падчас чарговага допыту, што Кёніга не забіваў, а толькі прымаў удзел у рабаванні. Арыштаваны сказаў, што за рабаванне яму заплацілі 1500 злотых, даволі вялікую суму грошай на той час. Таксама ён назваў імя чалавека, які непасрэдна і забіў інжынера. Паліцэйскія ў хуткім часе высветлілі, што такой чалавек сапраўды існуе, але дачынення да злачынства не мае ніякага. Суд пачаўся 30 кастрычніка 1925 года ў Гродні. Газета «Наднёманскі кур'ер» пісала невялікія нататкі судовага працэсу над Чаркоўскім і перадавала, што той вядзе сябе спакойна і цынічна, увесь час падкручвае вусы і іранічна пасміхаецца. Судовая зала была запоўненая, людзі садзіліся на лаўкі, абапіраліся аб сцены, Чаркоўскага бараніў дзяржаўны адвакат Задай, а абвінавачванне падтрымліваў падпракурор са Слонімы Альшэўскі. У разбіральніцтве ўдзельнічалі 15 сведак з боку абвінавачвання і абароны. На судзе абвінавачваны заявіў, што ў паліцыі яго змусілі прызнацца ў забойстве, але ён толькі стаяў побач і назіраў за мінакамі, каб ніхто не перашкодзіў рабаванню Кёніга.
Падчас працэсу высветлілася, што ў Чаркоўскага існавала матывацыя для забойства. Кёніх, паводле яго слоў, быў вінаваты ў ягоным зняволенні ў 1922 годзе. Пасля вызвалення Чаркоўскі задумаў адпомсціць, таму дамовіўся з нейкім Ігнацыем Кулікоўскім і яго знаёмым Антоніем Дэмбіцкім правучыць інжынера. Запланаванае здзейснілася, але не зусім так, як хацелася Чаркоўскаму. Хаўруснікі сустрэліся ля дома ахвяры, там жа размеркавалі свае ролі. Чаркоўскі будзе стаяць ля дома і спыняць мінакоў, каб тыя ішлі ў іншы бок, бо там б'юцца п'яныя. Кулікоўскі і Дэмбіцкі павінны былі абрабаваць Кёніга. Чаркоўскі заявіў, што не бачыў моманту забойства. Калі падбег да саўдзельнікаў, то крыкнуў ім: «Што вы нарабілі?». Кулікоўскага і Дэмбіцкага знайсці паліцыя не змагла. За забойства Кёніга Чаркоўскі адказваў адзін. Для суда дзяжурства Чаркоўскага на рабаванне, якое ён і сам спланаваў, не было змякчальнай умовай. Яго прызналі вінаватым і прыгаварылі да смяротнага пакарання. Чаркоўскі змог пазбегнуць такога лёсу, напісаў просьбу аб памілаванні да польскага прэзідэнта Станіслава Вайцяхоўскага, і ў выніку яму змянілі смяротную кару на пажыццёвае зняволенне. У наступным эпізодзе «Галаваломка 1925» мы раскажам пра крывавую трагедыю Віленскай гімназіі, якая стала першым масавым забойствам у польскай школе, падчас якой пацярпелі вучні і выкладчыкі, а сярод забітых і забойцаў былі ўраджэнцы Беларусі.